Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Наша кожная праграма пачынаецца са зварота да вас, да тэлегледачоў. І гэта правільна, бо, як адзначылі нашы міністры, тэлебачанне працуе для тэлегледача. І сёння нас чакае выпуск, які мы робім не проста для вас, які мы робім разам з вами. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Даша. Вітаю вас. Ніка. Прывітанне. І Максім. Добрый вечар. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся, хто з вас, які міністр сёння, калі ласка. Я міністр сяброўскіх сустрэч. Я міністр любімых тэлепраграм. Я міністр глядацкіх сімпатый. Цудоўна. Паважаныя міністры, я хачу звярнуць вашу увагу на тое, што калі вы зайшлі, што вы зрабілі? Вераніка, ўсё вельмі проста. Калі мы зайшлі, мы адразу павіталіся. Беларусы здаўна жадалі адзін аднаму добрага здароўя і добрага дня. Сябры, я заўважыла, што калі Вераніка пачынае праграму, заўсёды вітаецца з гледачамі. А калі прадстаўляюць новы выпуск, то заўсёды запрашаюць да прагляду. А чаму мы гэта робім? Я лічу, што гэта добры пачатак для размовы ці сустрэчы. Так, мы можам паказаць, што маем мірныя і добрыя намеры. Мы павінны быць узаемаветлівымі друг з другом. Паважаныя міністры, а зараз я вам разам з нашымі тэлегледачамі прапаную прыгадаць, якія ветлівыя, якія чароўныя словы ведаеце вы. А зробім мы гэта з дапамогаю чароўных скрыначак падарункаў, калі ласка. Першы падарунак у нас называецца словы прывітання. Хто запомніць гэты падарунак словамі? Добрый дзень. Здароўя жадаю, прывітанне. Ну, а калі мы хочам запрасіць каго-небудзь у госці, ёсць ветлівыя словы запрашэння? Завітайце да нас. Праходзьце, калі ласка. Запрашаем. Ну і калі мы хочам каму-небудзь што-небудзь пажадаць, калі ласка, насыпце ў гэты падарунак пажаданняў. Шчасце, добрага здароўя, поспехаў. Вельмі добра. Мы прапануем нашым тэлегледачам працягнуць, напаўняць гэтыя падарункі ветлівымі словамі, свае варыянты дасылаць на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства. Не магу ўжо трымаць інтрыгу, паважаныя міністры. Можа быць, вы мне падкажаце, які сёння дзень? Вераніка, мы добра ведаем, што сёння ў нашага любімага тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» дзень нараджэння. Менавіта 15 снежня 2015 а 7 гадзіне раніцы пачалося вяшчанне канала, на якім мы глядзім Міністэрства дзяцінства і іншыя цікавыя праграмы. У дзень нараджэння канала я прыйшла з падарункам, які зрабіла сваімі рукамі. На гэтай святочнай паштоўцы я намалявала сярдэчкі, таму што гэта сімвалізуе любоў да канала. Яшчэ я намалявала зоркі, якія сімвалізуюць задавальненне, цікавасць і каб канал быў заўсёды на вышыні. Як прыемна, дзякуем шчыра, міністр Ніка, за такі цудоўны і вельмі прыемны падарунак, правда, прыгожасць, сябры. Дзякуй вялікі. А яшчэ, паважаныя міністры, у гэты дзень мы адзначаем дзень тэлегледача. І сёння ганаровым госцем нашай святочнай праграмы мы запрасілі ганаровага тэлегледача. Гэта наша пастаянная і актыўная глядачка, а таксама матуля міністра Міністэрства дзяцінства Сярэдзіч Алена Мікалаеўна. Сустракайце, сябры. Вітаю вас, паважаныя міністры, тэлегледачы, Вераніка. У такі цудоўны дзень і знакаміты для Міністэрства дзяцінства я прыйшла з салодкім падарункам. Дзякую. Калі ласка. Паважаныя сябры, у нас атрымліваецца сапраўдны дзень нараджэння з тортам, чаяваннем, падарункамі і, самае галоўнае, добрымі віншаваннямі. Увага на экран. Любимый телеканал «Беларусь-4 Брэст» і телепередачу Міністэрства дзяцінства. віншуем, Са святам. жадаем Цікавых сюжэтаў. Высокіх рэйтынгаў. Шмат праглядаў. З днём нараджэння!
Дзякуем нашыя паважаныя гледачы за такія добрыя словы. Ну і працягнем з вами супрацоўнічаць у праграме Міністэрства дзяцінства і далей. Алена Мікалаёўна, мы вас запрасілі ў Міністэрства дзяцінства ў якасці ганаровага тэлегледача. А вы самі лічыце сябе ганаровым тэлегледачом? Канешне. Я з самага дзяцінства гляджу тэлевізор. І шмат розных перадач бачила. Алена Мікалаївна, ці ёсць розніца быць тэлегледачом 20 гадоў таму і зараз? У дзяцінстве у нас не так много было перадач для дзяцей, так? У гасцях у казкі былі, мультыкі якісьці былі. А у вас такая цудоўная на тэлеканале перадача Міністэрства дзяцінства, дзе можна маць зваротную сувязь. У нашым дзяцінстве такога не было. І гэта шкада. Нам вельмі прыемна, што ў нашай праграмы ёсць пастаянныя, вельмі актыўныя тэлегледачы розных узростаў. А як тут не станеш такім актыўным тэлегледачом, калі моя дачка ўжо не першы раз міністр дзяцінства? Скажыце, вы з хваляваннем глядзелі першую праграму з выхадам? З вялікім хваляваннем. Як мы рыхтаваліся, як мы стараліся, канешне. Усе дома глядзелі з вялікім хваляваннем. Калі ласка, міністр, адкажыце, а вы што глядзіце? У нашай сям'і аддаюць перавагу тэлебачанню. Асабліва паважаю тэлеканал «Беларусь-4 Брэст», на якім кожны можа знайсці тэлеперадачу па душы. Ранкам, збіраючыся на работу, маці глядзіць тэлеперадачу «Утренні эспрэса». Тата любіць глядзець дзяжурная часць. Дзядуля цікавіцца падзеямі, якія адбываюцца ў нашай краіне і рэгіёне. Таму ён заўсёды глядзіць навіны. А я люблю глядзець Міністэрства дзяцінства. У мяне была мара трапіць да вас на здымкі. І сёння моя мара здзейснілася. Нам вельмі прыемна, міністр Даша, што мы можам спаўняць такія вельмі добрыя і вельмі прыемныя мары. Моя сям'я любіць глядзець «Беларусь-4 Брэст», таму што ў ёй расказваецца пра нашу родную вобласць. Моя маці любіць глядзець «Утренні эспрэса», а тата – навіны. Мне вельмі падабаецца праграма Міністэрства дзяцінства. У ёй расказваецца пра родную мову і цікавыя падзеі. Мой любімы выпуск пра Брэсцкую крэпасць. Сапраўды, вельмі цудоўны і вельмі прыемны выпуск атрымаўся, як і ўсе іншыя ў Міністэрстве дзяцінства. Дзякуй вялікі. Наша сям'я таксама любіць глядзець канал «Беларусь-4 Брэст». Ён вельмі цікавы. І мы глядзім его з задавальненнем. А яшчэ Міністэрства дзяцінства. Яна нам таксама вельмі падабаецца, таму што яна вельмі павучальная і цікавая. Яшчэ мы любім глядзець «Утренні эспрэса». І я некалькі раз бачыла там сваю маці. Паважаныя міністры, мне вельмі прыемна, ганаровы тэлеглядач, тое, што сёння вы адзначылі, што ў Міністэрстве дзяцінства ёсць зваротная сувязь з тэлегледачом. А зрабіць гэта можна праз тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства. І зараз я вам прапаную паглядзець відэа, якое даслала нам адна глядачка. Я Ваўчук Анастасія, вучаніца сярэдняй школы нумар 31 7 Б класа. Віншую вас з такім цудоўным святам, як Дзень тэлегледача. Таксама я віншую ўсіх, хто працуе на чацвёрцы. Жадаю вам поспехаў. А для тэлегледачоў я падрыхтавала падарунак. Гэтае навагодняе ўпрыгожванне я зрабіла сваімі рукамі. І сёння хачу падарыць яго камусь з вас. Але для гэтага вы павінны адказаць на пытанне. Назовите самую першую дзіцячую праграму на беларускам тэлебачанні. Некаторыя супрацоўнікаў тэлерадыёкампаніі «Брэст» вырашылі падтрымаць такую добрую ініцыятыву нашых юных тэлегледачоў і таксама зрабілі пэўныя цацкі сваімі рукамі. І вось яны разам з іншымі падарункамі будуць прызамі ў нашай віктарыне, якую мы і правядзем з нашымі тэлегледачамі. Умовы наступныя. Зараз нашыя міністры агучаць пытанне, а астатняе вы пабачыце ў тэлеграм-канале, калі і куды можна даслаць свой адказ. І так, калі ласка, міністр Даша, першае пытанне для тэлегледачоў. Чаму Беларусь называюць краіну валуноў?
Гэтыя пытанні міністры складалі па праграмах Міністэрства дзяцінства. Так, пытанне нумар 2. Для чого була потрібна вода оборонцям Брестської крепості? Нагадаем, што адна з любімых праграм у Максімах это пра Брэсцкую крэпасць. Так, ну амаль падказалі нашым гледачам. Калі ласка, і трэцяе пытанне ад міністра Нікі. Як звалі сабаку, якая прымала ўдзел у адным з выпускаў? Чакаем вашых адказаў, сябры, а падрабязнасці глядзіце якраз пасля эфіру у нашым тэлеграм-канале Міністэрства дзяцінства. Паважаныя міністры, як сёння мы можам даведацца меркаванне тэлегледача? Напрыклад, у Міністэрства дзяцінства ёсць свой тэлеграм-канал. Туды таксама можна пісаць. Яшчэ можна паглядзець у каментарыях у інтэрнэце. А яшчэ можна запытацца ў гледачоў, як робяць прафесійныя журналісты. Цікава было паспрабаваць. Ну, няма нічога немагчымага для Міністэрства дзяцінства, таму вось наше для вас рэдакцыйнае заданне. Паважаныя міністры, вы зараз адпраўляецеся на вуліцу, каб даведацца меркаванне нашых юных гледачоў. Добрый дзень, я Ніка, тэлерадыёкампанія «Брэст». Адкажыце, калі ласка, а колькі гадоў спаўнілася каналу «Беларусь-4 Брэст»? Прывітанне, меня таксама завуць Ніка. Так, я ведаю, 9 гадоў спаўніся. Віншую за святам. Адкажыце на пытанне, на якой тэлеперадачы тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» дзеці могуць быць міністрамі? У тэлеперадачы Міністэрства дзяцінства. Мне яна вельмі падабаецца. Я таксама ведаю, там мае аднакласнікі здымаліся. Прывітанне, у мяне пытанне. Як вы лічыце, праграма Міністэрства дзяцінства пазнавальная або забаўляльная? Я лічу, што больш пазнавальная. Мы можам даведацца пра краіну, гісторыю, культуру і пра свае правы. Дзякуй вам, сябры. Гэта падарункі ад Міністэрства дзяцінства. Міністэрства дзяцінства глядзім разам! Паважаныя міністры, дарагія сябры, пакуль вы былі на вуліцы, на апытанцы, мы запалілі свечкі, бо сёння ў нас дзень нараджэння, і задуем гэтыя свечы, каб нашыя жаданні абавязкова споўніліся. Запрашаем, паважаныя гледачы, вас таксама да гэтай добрай справы. Падыходзьце бліжэй да сваіх экранаў, набірайце паветра і на раз, два, тры разам задуем свечы на святочным торце. І так, раз, два, тры. Віншуем вас. Я упэўнена, што вашыя жаданні і вашыя паважаныя гледачы абавязкова споўняцца. З нагоды дня нараджэння тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» я хачу нашым міністрам ад кіраўніцтва нашай тэлерадыёкампаніі «Брэст» перадаць такія памятныя падарункі, каб вы заўсёды памяталі пра Міністэрства дзяцінства. Ось вам яшчэ такі салодкі падарунак. Дзякую вас сардэчна. Калі ласка, сардэчна кажам, калі ласка. Яшчэ хачу адзначыць, што падобныя камплекты падарункаў атрымаюць нашыя самыя актыўныя тэлегледачы, а яшчэ лінейкі з лагатыпам Міністэрства дзяцінства, якія таксама зрабіла наша глядачка Гуль Юлія разам з сынам Алесем. Усе падрабязнасці глядзіце на нашым тэлеграм-канале Міністэрства дзяцінства. Ну а зараз, паважаныя сябры, афіцыйная частка, якія высновы зробім. 15 снежня дзень нараджэння нашага любімага тэлеканала «Беларусь-4 Брэст». У гэты ж дзень адзначаецца свята тэлегледача. Калі мы робім тэлебачанне разам, мы павінны быць ветлівымі адзін да аднаго. Наше святочнае рашэнне, ну і калі згодны, калі ласка, ставце свой подпіс. Усё добра, канешне, згодна. Я вельмі рада. А Міністэрства дзяцінства урачыста замацоўвае ваше рашэнне нашай міністэрскай пячаткай. Дзякуй вам, сябры, за тое, што прыйшлі да нас на дзень нараджэння. Дзякуй вам вялікі за запрашэнне і поспехаў усім. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана. Пасля праграмы нас яшчэ чакае чаяванне святочнае. Далучайцеся да нас, сябры, але ж яшчэ будзе і традыцыйная чытанка.
Дарагія сябры, вельмі прыемна збірацца разам, у тым ліку і на святы. А як мы ўжо даведаліся, ключ да прыемных сустрэч – гэта ветлівасць. І сёння мы прачытаем верш Петруся Броўкі, які называецца «Калі ласка». У любімай мове, роднай, наскай, ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята. Калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквярчэла ў печы, бульба, смажаніна і каўбаска. Пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне: калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем і прыгожа, усе з табой нягоды пераможам. Гром грыміць, з нябёсамі размова. Калі ласка, цёплы дождж вясновы. І не вельмі буйны, і не рэдкі. На сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш звярот бясконцы. Мы гаворым ранішняму сонцу: калі ласка, сонца, выйдзе з хмары. Радасцю аблашчы нашы твары. Ты ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы, шчырыя і ветлівыя словы. Яшчэ раз вас віншуем, паважаныя сябры, з днём нараджэння тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» і днём тэлегледача, вашым прафесійным святам. Пабачымся з вамі вельмі хутка, роўна праз тыдзень у Міністэрстве дзяцінства на любімай чацвёрцы. Да сустрэчы!